Еўрарадыё.фм. Вітаю слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Марыя Вайтовіч. Сёння нашыя госці — гэта нью-йоркская мастачка з Мінску Аліна Блюміс, у якой неўзабаве адкрыецца выстава «Узоры класіфікацыі» Крысціян Мухаммед Лі, а таксама арт-дырэктарка галерэі сучаснага мастацтва «Унескладовая», гэта Ганна Чыстасердава, якую мы ўсе ведаем. Усім прывітанне. Прывітанне. Адразу нагадаю, што наш жывы эфір можна слухаць на афіцыйнай старонцы еўрарадыё.фм. Таксама сачыце за нашымі стрымамі ў сацыяльных сетках, гэта ў Фейсбуку, Аднакласніках, Кантакце, пакідайце свае пытанні. А я таксама пачну з пытання. І, Аліна, вось я разумею, што самае найлепшае, напэўна, прадстаўленне мастачкі, так, мастакоў, гэта іх творчасць, гэта іх творы. Але ўсё ж такі распавядзі трошкі сама пра сябе. Вось, і перад тым, як задаць тыя пытанні, якія звычайна задаюць пры знаёмстве, я, напэўна, папрашу цябе, вось можаш уявіць, калі б ты малявала свой аўтапартрэт, так, у якой тэхніцы ты б яго малявала, фарбамі, алоўкамі, у якім жанры, вось можаш так уявіць такі невялікі квест. Да. Спасибо большое, что меня пригласили. С удовольствием отвечу на ваш вопрос. И он очень интересный, потому что к технике я вообще как художник не привязана. Техника для меня практически не имеет значения, так как у меня работа есть инсталляции, скульптуры, акварели, графика и так далее. Для меня главная идея и концепт. Я бы сделала концептуальный проект, скорее всего, связанный с исследованием, скорее всего, серия, скорее всего, заняла бы пару лет. И, наверное, это был бы мой автопортрет. Дзякуй. А калі ж усё ж такі тады вось такое пытанне увогуле, адкуль ты ўзялася, дзе ты нарадзілася, дзе жыла, дзе і калі ты вырашыла ўвогуле, што ты хочаш займацца мастацтвам, так, як гэта было, вось, ну, трошкі пра сябе, пра свой творчы шлях. С удовольствием. Я могу длинную историю и короткую, но расскажу среднюю. Все. Все. Я родилась в Минске в 1972 году и закончила здесь школу имени Ахремчика. И в 93 году переехала в Нью-Йорк и с тех пор там живу. Значит, как я вообще стала заниматься искусством? Я пошла в обыкновенную школу номер 30 в Серебрянке. И мне хотелось чем-то заниматься после школы. У нас был такой отряд, по-моему, назывался «Зеленый патруль». Мы ходили и веточки к деревьям привязывали. Вообще, сейчас я понимаю, что я не очень близка к природе практически равнодушна. Тогда я этого не знала. И мне было очень скучно привязывать веточки. Вот. Но я увидела изостудию. Это была детская изостудия Зинкевича. И я стала ходить в эту изостудию. Ходила сначала раз в неделю в выходные, потом два раза в неделю, потом три раза в неделю. И в какой-то момент мне преподаватель сказал: «Вот есть школа Ахремчика, ты можешь туда попробовать поступить». Я поступила в школу Ахремчика, долго боролась с мамой, так как это школа-интернат, и она была против. Но я была очень целенаправлена, боролась за свое. И я бы сказала большое спасибо этой школе, потому что понятия художники и приоритеты в жизни у меня сложились в школе, я бы сказала. Но в творческом плане, конечно, на меня больше повлияло мое образование в Нью-Йорке, и руку я набила в школе Ахремчика, но с мыслями я разобралась уже в более позднем возрасте. Я училась в школе визуального искусства в Нью-Йорке и потом в NYU. Ты памятаеш, якім было твоё менавіта мастацкае жыццё ў Беларусі? Я так разумею, ты з'ехала ў 93 годзе, так? Што ўвогуле тады адбывалася ў мастацкім такім жыцці краіны, так? Як ты рэалізавалася, ці былі ў цябе магчымасці тады? Так как я училась в очень хорошей школе, как я считаю, в лучшей школе, конечно, у меня было много, все мои друзья были художники, и были возможности выставляться тоже. Я помню первую выставку в Палаце мастацтва «Уроки нехорошего искусства», вторую выставку, мне кажется, в театре каком-то и так далее. Но как художник я бы сказала, что я не сложилась в Минске, так как, к сожалению, во многом советское образование и вообще школа. в постсоветском пространстве набивает руку, вот когда мы говорим о технике как художественной, но она не складывает мышление. А для художника, с моей точки зрения, мышление важнее, чем набитая рука, чем само искусство рисования. Дзякую, Ганна. А вось ты вось памятаеш, што адбывалася ў 90-х? Таксама у сэнсе мастацтва ў Менску, так, у Беларусі? Ці былі тады магчымасці у людзей, у мастакоў заявіць пра сябе? Вось неяк так я, ну, думаю, што былі не толькі класічныя нейкія мастакі, якія малявалі там вайну, там кветкі, нешта Не такое. толькі Вось, савецкія. Ці, так, ці памятаеш ты гэты час, што тады адбывалася? Мне, конечно, цяжка сказаць, наколькі памятаю, бо ўсё ж такі там у пачатку і нават у сярэдзіне 90-х я была яшчэ зусім такім падлеткам. І, канешне, тыя працэсы, якія там адбываліся, я больш ведаю ад сваіх сяброў, больш сталых сяброў, ад тых вось, Аліна дакладна ведае тых мастакоў, якія таксама крыху пазней, але з'ехалі з Беларусі. Гэта непасрэдна ўсе тыя мастакі, якія бралі ўдзел таксама і ў выставе нядобрага мастацтва. І, шчыра кажучы, наколькі там я чула, і ў 80 у нас быў вельмі такі магутны мувмент беларускага авангарду, і мне падаецца, што недзе да сярэдзіны 90-х у Менску вельмі актыўна развівалася такая неафіцыйная, вельмі незалежная арт-сцэна. Была галерэя «Шостая лінія», якая вельмі шмат рабіла для развіцця сучаснага мастацтва. Але ж, ну, прафесійна я прыйшла ў свет гэтага мастацтва толькі ў 2004, і мне, канешне, больш прасцей пра свой досвед ужо казаць аб тым, што было ў нулявыя. Але вось нават некалькі выставаў, якія мы рабілі у межах там праектаў галерэі У, тычыліся непасрэдна вось архіваў таго, што адбывалася ў беларускім сучасным мастацтве, актуальным мастацтве ў 80-е, 90-е. І мне падаецца, што, ну, больш смелай была сцэна, было больш мастацтва ў публічнай прасторы, тое, пра што мы ўвогуле забыліся. Было вельмі шмат таких перфарматыўных практык, бо зараз мне падаецца, што ўсё ж такі, я спадзяюся, нікога не пакрыўджу, але беларускі перформанс знаходзіцца не ў самым лепшым становішчы. Ну, вось мне падаецца, што ўсё ж такі творчая свабода — гэта тое, што так вельмі актыўна было прэзентавана ў гэтыя гады. І я думаю, што, нягледзячы на тое, што перформансы ў нас не вельмі актыўна зараз, ну, развіваюцца, хоць і, ну, мы бачым, што ёсць нейкія імпрэзы, ёсць нейкія там нават фестываль, які праходзіў нядаўна, наколькі я памятаю, ОК 16, так? Ладзіў яго Ілля Сін, Ілля так? Сін, да, побач там з Александром Родзіным. Але ж галерэя «Унескладовая», мастацкая галерэя «Унескладовая» гэта ўсё падтрымлівае, так думаю. Канешне, не, мы ўвогуле падтрымліваем усё, што тычыцца сучаснасці, ці ўсё, што тычыцца ну, той самай мастацкай свабоды, тых самых думак, пра якія вось вельмі правільна сказала Аліна, бо мы таксама маем вельмі такі моцны стейтмент пра тое, што мастацтва — гэта ніколі не пра тое, як добра ты працуеш там у тым ці іншым медыі ці як добра ты трымаеш аловак у руцэ. Галоўнае пра тое, што ты думаеш у гэты час, пра што ты хочаш сказаць сваім гледачам. І таму, канешне, ну, да, мы робім тое, што робім ужо цягам вельмі шмат Пытанне год. было з падкавыркай. Насамрэч сёння галерэя сучаснага мастацтва «Унескладовая» сёння спаўняецца 10 гадоў, з чым мы і віншуем цябе, Ганна. Ой, дзякуй вялікі. Так, вось, але ж мы вернемся да Аліны. Так, Аліна, нягледзячы на вось гэтую прастору, пра тое, што распавядае Ганна, так, ты ўсё ж такі вырашыла ехаць з Беларусі, адразу паехала ў Нью-Йорк, ці был яшчэ нейкі там транзіт, мабыць, ты яшчэ недзе вучылася? Нет, я поехала прямо в Нью-Йорк. Як змянілася твоё жыццё, што адбывалася ў Нью-Йорке ў тыя гады, у той час, так, і што цябе адразу, мабыць, здзівіла, на што ты звяртала ўвагу і, ну, як у цябе ўсё пайшло далей? Началось все с того, что я, в принципе, не хотела уезжать. Мне очень нравилось в Минске, но моя мама хотела уехать, и я, когда росла, я все время слышала, что она бы хотела уехать. И когда мы уехали, это было после перестройки, я думала, что вот я помогу ей как-то определиться и вернусь. Когда мы приехали с ней, я помню наш первый приезд в Манхэттен, когда мы вышли из метро, ей стало страшно, она буквально стала плакать, подумала, что она сделала, привезла дочку, а я посмотрела и подумала: «Боже мой, какое счастье!» То есть у нас была разная реакция, я понимала, что мне надо учиться. Я поступила в School of Visual Arts, это институт художественный, изучала живопись сначала, потом я поняла, что, может быть, не стоит продолжать живопись, потому что я уже закончила школу, и я изучала компьютерное искусство. Я ездила в Италию к очень известному художнику Альфредо Джар, он из Чили, который занимается политическим искусством, я изучала с ним, брала курсы, и потом просто работала и пыталась себя найти как художника. Мгм. О, як ты працавала ўвогуле? Што, ну, то бок ты малявала, у цябе былі нейкія замовы, у цябе былі нейкія выставы. Вось. Я так разумею, што жывеш ты уже там вельмі доўга. Да, 26 лет. Да, все постепенно. Я работала все время, когда я училась в институте, конечно, у меня были студенческие работы, но они, можно сказать, уже было начало проектов художественных. И выставки постепенно, но выставки, сейчас я могу сказать, были везде, кроме Минска. И вот я приехала с первой выставкой в Минск, первой персональной выставкой, я очень счастлива. Во Франции, в Америке, в Нью-Йорке, работы во многих коллекциях, очень известных коллекциях: Виктория и Альберт Museum, в Сачи, в двух музеях в Париже. Сейчас у меня выставка происходит в Париже, только что у меня была выставка в Вене, я была в первой, второй и третьей Московской биеннале, много выставлялась в России, в Италии, в Финляндии, в Швеции, во многих странах. Так что я благодарна, что как-то сложилась жизнь, что я смогла определиться с собой и определиться со своим творчеством. Также у меня возможность есть показывать свои работы. Но это постоянный процесс, это как бы конца и края этому нету. И всегда хочется большего, что самое главное. Я так разумею, што ты шмат вандруеш, і ў якіх музеях, на якіх цікавых выставах, можа, ты сама была як госць, і што цябе менавіта вось зачапіла больш за ўсё за твае вандроўкі? Я думаю, такого было шмат, але нешта хаця б прыгадай. Еще раз. Што цябе больш за ўсё зачапіла ўвогуле, калі ты была на нейкіх не сваіх выставах, а чужых? На так? чужих. Я думаю, что первое впечатление о выставке, которая на меня произвела впечатление, было на самом деле в девятом классе, когда мы со школой Ахремчика поехали в Москву. Я увидела выставку Фрэнсиса Бейкона. Конечно, о Фрэнсисе Бейконе я ничего не знала и не знала ничего вообще о западном искусстве. И мы просто вошли в галерею и это увидели в музее. И вот это впечатление я помню до сих пор. У меня было второй раз, у меня такое же впечатление было недавно, когда я пошла в Гуггенхайм на открытие выставки и увидела работу женщины, сейчас я, Урсула фон Клифт, мне кажется, что я правильно произношу, которая была забыта на 80 лет, и вдруг я увидела такое. То есть это никогда невозможно сказать, что конкретно, это просто глаз должен быть настроен. И вот многие говорят, что не понимают в современном искусстве. А чем больше ходишь в музей, чем больше видишь, тем больше настраивается глаз, как и ухо. Чем больше слушаешь музыку, тем больше понимаешь музыку, потому что понимаешь различия и так далее. Поэтому с выставками то же самое. В любом пространстве можно что-то увидеть. Дзякую, сябры. Мы працягнем нашу размову пра выставы, пра менавіта мастацтва, так, пра выставу Аліны Блюміс. Так, мы працягнем гэту размову ў наступнай частцы нашага эфіру. Не пераключайцеся, калі ласка. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Анархісты ў масках Джокера пікетавалі мінскі дыялог каля гатэля «Марыот», дзе адбываецца форум. Адбылася і акцыя анархістаў. Некалькі чалавек у масках Джокера разгарнулі расцяжку з лозунгам «Happy to live in dictatorship» — «Мы шчаслівыя жыць пры дыктатуры». Анархісты сталі ля выбарчага плаката, які зладзілі актывісты грамадскай кампаніі «Еўрапейская Беларусь». Адзін з удзельнікаў патлумачыў журналістам, што яны параўноўваюць з цыркам сучаснае палітычнае жыццё ў Беларусі, у тым ліку і будучыя выбары. Яны таксама параўноўваюць не болей чым да цырка. Аляксандр Лукашэнка яшчэ да канца 2019 адведае Еўрасаюз. Пра гэта Уладзімір Макей паведаміў журналістам падчас форуму «Мінскі дыялог». Я надеюсь, что в этом году мы совершим нормальный полноценный визит, в том числе на пространство Европейского Союза. Заявіў спадар Макей. Мінскія кантралёры атрымалі права спыняць грамадскі транспарт паміж прыпынкамі. Усё гэта таму, што людзі не плоцяць за білеты, патлумачыў Леанід Ахралович, намеснік начальніка кантрольнай службы Мінск-Трансу. Да, мы планируем немножко нашу работу поменять. Не продается у нас билетная продукция. Есть значительная часть пассажиров, которые не спешит оплачивать. Спыняць грамадскі транспарт будуць святлоадбівальнікам, кіроўцы прапусцяць кантралёраў праз пярэднія дзверы, кампосцеры і валідатары адключаць і ў першы час на маршруты выпусцяць больш вопытных і моцных кантралёраў. Надвор'е ў нашай краіне будзе ўначы мінусовае, ад 0 да -4, а 10 градусаў цяпла. Гэта будзе суправаджацца кароткачасовымі ападкамі, дажджом і мокрым снегам, ды і вецер будзе заходні парывісты. Еўрарадыё.фм. Паважаныя слухачы, мы вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Я нагадаю, што працуе з вамі Марыя Вайтовіч, і сёння нашыя госці — гэта нью-йоркская мастачка з Мінску Аліна Блюміс, у якой 9 кастрычніка адкрываецца выстава «Узоры класіфікацыі» Крысціян Мухаммед Лі. Я правільна кажу? Мухаммед? Мухаммед. Так, Мухаммед. А, усё добра. Вось. А таксама арт-дырэктарка галерэі сучаснага мастацтва у Нескладовай. У галерэі сёння дзень народзінаў, 10 год. Гэта Ганна Чыстасердава. Яшчэ раз прывітанне. Прывітанне. Вось, мы скончылі, не скончылі, а зараз будзем працягваць тое, якія вось, Аліна, ты узгадваеш выставы, якія цябе ўразілі, на якіх ты была за сваё жыццё. Наверное, продолжим с выставки в Гуггенхайме. Хилма эт Климт, которая стала, хотя она жила в начале века, прошлого века, и занималась авангардом до нам известного авангарда Кандинского и Малевича. У нее работа 1907 года. Она была как первооткрывателем, можно сказать. Также она использовала текст в своих работах, что тоже очень было тогда своего рода новшество. И она была очень странная женщина. Во-первых, это, можно сказать, феминистическое искусство. Как мы сейчас понимаем, у них было 5 женщин, они работали вместе, и у них был такой творческий союз. А потом она немножко отошла, она верила в то, что она может говорить с другим миром. Ее обвиняли в том, что она ведьма и так далее. И она сказала, что я вот свои работы хочу, чтобы их не показывали, там, я не помню, 40 или 60 лет. И действительно работы не показывались. И сейчас вот пришло время, и их открыли в Европе. Она из Швеции сама. И сейчас у нее была выставка в Гуггенхайме, которая произвела фурор. И удивительно, что после 100 лет, во-первых, ее работы сохранились прекрасно, хотя это работы на бумаге, что после 100 лет, когда мы уже видели авангард, мы видели текст, концептуализм, Душампа и все что угодно, что насколько они свежи. И насколько это ново, свежо и заряженная энергия. И что вот доказывает, что работы говорят сами за себя. И вот эта вот энергия и настоящность в искусстве, оно победит все остальное. Говорят, у меня много таланта, но меня не пиарят. Или у меня много таланта, но у меня нет возможностей. А возможности должны быть у человека самого себе высказать, а придет какой-то успех или нет, это уже Второстепенно. Вось цікава, дарэчы, вось маё наступнае пытанне якраз пра тое, магчымасці магчымасцямі, гэта зразумела, так? І мы размаўляем пра такіх сусветных мастакоў, у якіх, ну, нешта атрымалася, зараз іх заўважылі, ну, гэта ўжо прайшло там 80 гадоў, напрыклад, так? Усе даведаліся пра гэтую мастачку, пра якую там шмат хто ўвогуле не ведаў, напэўна, так? Але ж у Беларусі часам кажуць, што, ну, мастацтва, яно не прыносіць заробак, там, не ведаю, там, ну, цяжка там маляваць, так, і нармальна жыць. Вось, ты з гэтым згодна, дарэчы, Ганна? Шмат хто так кажа. Шмат хто так кажа, і гэта, ну, магчыма, так і ёсць, але, ну, мне падаецца, як і Аліна сказала, ну, мне падаецца, што для нейкага мастацтва ёсць свой час. І, магчыма, гэта таксама, гэта я, канешне, зараз не тое, што там хачу перадаць прывітанне ўсім нашым мастакам, але ўсё ж такі, ну, ёсць увогуле працы, якія пачынаюць гучаць з цягам часу, а не вось тут і зараз. З іншага боку, гэта такая ж самая праца, як і працаваць, не ведаю, там у офісе, у школе ці ў лекарні. На жаль, у Беларусі дагэтуль ёсць вельмі дзіўнае стаўленне да мастака і яго пазіцыі нават у эканамічнай там сітуацыі. Чамусьці у нас дагэтуль пануе такое меркаванне, што мастак — гэта хобі, што мастацтвам мы займаемся толькі калі ў нас там, не ведаю, з'явілася муза ці калі ў нас ёсць вольны час. І чамусьці ніхто не разумее пра тое, што гэта такая ж самая прафесія і занятак. Ну і трэцяе, ўсё ж такі, каб выйсці на нейкія новыя ўзроўні, ўсё ж залежыць ад плённай працы самога мастака. На жаль, я вельмі дагэтуль часта сталкиваюся з тым, што у нашых мастакоў вельмі часта няма прафесійна зробленых CV і партфоліо. Як можа дазнацца куратар ці там сотруднік нейкага вялікага музея ці калекцыянер пра тое, што адбываецца, калі ну, само арт-асяроддзе нейкім чынам не зрабіла свой proposal, сваю, как бы, божа, предложение, Прэзентацыю, прэзентацыю ці нешта. Таму гэта вельмі такая шматкампанентная рэч. Пры гэтым у нас даволі шмат імёнаў тых мастакоў, якія, нягледзячы на тое, што жывуць і працуюць у Беларусі, даволі часта паказваюць свае работы ў замежжы. Ну і, канешне, тут яшчэ ёсць вельмі важная сітуацыя, гэта сітуацыя ўсё ж такі розных генерацый, бо ўсё ж такі больш маладое пакаленне — гэта заўсёды і валоданне иностранными мовамі, гэта магчымасць больш вандраваць, гэта магчымасць больш дазнавацца. І ў гэтым сэнсе мне падаецца, што такая маладая беларуская генерацыя мастацтва — гэта ўжо ўсё ж такія складальнікі іншай цепи мастацкай. Дзякую, Аліна. Вось калі браць, напрыклад, Злучаныя Штаты, так, вось там мастакі, яны менавіта вось таленавітыя, якія вось працуюць, якія шыкоўна там малююць, я не ведаю, яны могуць разлічваць на добры заробак, на тое, што не праз 80 год, а нават зараз, так, яны будуць зарабляць сваёй творчасцю? Мне кажется, что по статистике только 2% художников зарабатывают своим творчеством. А со всех художников, сколько их там, тысячи. В основном все художники преподают или делают какую-то другую работу, чтобы себя поддержать. И при том, что невозможно рассчитывать на заработок. В какой-то год вы больше продадите работ, будет больше успехов, в какой-то год меньше, а как и всем художникам, как и всем другим людям, нужна какая-то стабильность, поэтому художники находят путь, как обеспечить заработок относительный, но иметь время для творчества. И творчество, конечно, для них главное, а заработок — это второстепенное в отношении этом. И, ну, конечно, если у человека желание заработать деньги, то искусство — это не место, не та профессия, в которую стоит идти. Есть профессии в банках и так далее. А художники и вообще творчество, если вы не можете этого не делать. Если бы я могла делать что-то другое, я бы делала что-то другое и зарабатывала бы так. Но так как я не могу без этого жить, то мне приходится нести на себе этот крест. Як ты яго несеш? Як ты несеш свой крыж? Што ты робіш? Так, ты трошкі ўжо там агучыла некаторыя там выставы, дзе ты выстаўлялася, і краіны, так? Ўсё ж такі ты казала таксама пра тэхніку, што гэта ну, Не главное. Не галоўнае, так? Распавядзі пра свае карціны, так? Як ты іх пішаш, якія тэмы цябе цікавяць, так? І, ну, вось пра розныя, мабыць, я думаю, што выстава, якая зараз будзе, гэта не адзінае, што ў цябе есть за столькі год. Вось што ў цябе сабралася, і трошкі пасля паразмаўляем яшчэ пра выставу, якая, нагадаю, пройдзе і пачнецца 9 кастрычніка ў галерэі «Унескладовая». Лет 20 назад я поняла, что как для художника мне легче говорить, ведь художник о чем-то говорит, несмотря на то, что он рисует, все равно это мысли, это какой-то месседж, который отправляется. И лет 20 назад я поняла, что мне легче всего, и вообще, я считаю, любому художнику говорить о том, что ты знаешь, что твое. И вот эта вот история, что я родилась в Минске и сложилась в Нью-Йорке, у меня является основой. Но основой не в том смысле, что я говорю только о эмиграции, хотя у меня очень много работы о эмиграции, а о том, что мне интересна вот эта вот ниша между культурами. Потому что я родилась в Беларуси и живу в Америке, но я не хочу быть ни белорусской и ни американкой. Я хочу быть между культурами, и мне только это место интересно. Но также я понимаю людей, которые родились в Индии, живут в Англии и так далее. То есть вот мне вот интересно это место между языками, между культурами и между понятиями. Поэтому и вообще мне интересно так, понятие геополитики и сравнивание культуры наций и так далее. И вот я бы сказала, что выставка, вот даже из названия, то, что мы говорим «Крестьянин Мухаммед Ли», является, можно сказать, кодом, о чем выставка. Одна из работ, которая концептуальная работа на выставке, она называется «Большинство из нас». И это текстовая работа, вербальная. Это портрет самого типичного человека на свете, основанный на статистике. Как я пришла к этой идее? Я разговаривала с одной женщиной, которая, ну, известный российский культурный деятель, и она прокомментировала, что африканским художникам, мы были на выставке, необходимо пойти и учиться, как рисовать. И я, в принципе, училась в Европе, я знаю, но я понимаю, что есть разные школы искусства. И, конечно, я не считаю, что все должны учиться именно в европейской школе искусства. Я подумала: боже мой, вот мы все время говорим о европейских ценностях, культуре и так далее. Но ведь европейские ценности – это маленькая часть того, что существует в мире. И я решила, кто же самый типичный человек? И я стала исследовать статистику, ну, собирать исследования. Значит, и составила такие небольшие поэмы. Допустим, можно я прочитаю, да? Большинство из нас родились 9 сентября, христиане, мужчины, 28 лет, по имени Мухаммед, по фамилии Ли, темноволосые, кареглазые, первой группы крови, читают Библию, любят футбол, синий цвет, песню It's a Small World и привыкли говорить «окей». И так далее, у меня много. И, значит, как я пришла к этому? Значит, 9 сентября самый популярный, ну не популярный, а распространенный день рождения. Христиан больше, чем какой-то другой религии, мужчин больше, чем женщин в мире, 28 лет самый такой средний возраст, самое распространенное мужское имя Мухаммед и фамилия Ли. То есть, в принципе, это интересный получился портрет. Да, и так далее. То есть у меня много, что мы любим, о чем мы мечтаем и так далее. То есть самый такой средний типичный человек – это мужчина Мухаммед Ли, то есть это все и христианин, то есть это все культуры. И вот эта вот смесь и как бы противопозиции, противостояние каких-то не комбинируемых понятий мне интересно. Другая работа, на самом деле, выставка много работ, но всего лишь три серии. Другая работа, которую я очень люблю, которую я делала много лет, года 4, называется «Любительские. Любительские наблюдения на паспортном контроле. Вот у нас О, мы гэта все любим. Как мы это все любим. Вот у нас у всех есть паспорта, но никто не знает, мы даже не смотрим, что на паспорте нарисовано очень часто. В Беларуси, по-моему, это герб. Но в других нациях там разные. И я взяла все паспорта, 195 паспортов, и решила посмотреть, что все-таки на них нарисовано. Ну, не нарисовано, а напечатано. И разложила по категориям. Значит, больше всего на паспортах растительного мира, цветов, деревьев и так далее. Потом следующая категория – это большие кошки, тигры в основном, леопарды, потом птицы и оружие. И я сделала такую серию работ, где я освободила, то есть я повторила всех птиц, их 43, но я убрала всю национальную символику. И я сделала это все в технике офорта. Я выучила эту технику специально для этой работы. Вот говоря, что я не привязываюсь к технике, то есть если мне надо выучить офорт, научиться офорту, я научусь офорту и так далее. Ну и вот эту вот серию мы тоже показываем на выставке. Угу. Яшчэ ёсць трэцяя серыя ці не? Есть третья серия, да. Третья серия, то есть это мы все как категориями, судим категориями. Третья серия, это я сделала в сотрудничестве со своим мужем Джеффом Блюмисом. Это его детская коллекция открыток со звездами советского кино, которую я нашла у него. Он хранил ее 50 лет. И я отсканировала все открытки и сделала такую коллаж из них. Дзякуй. У нас засталося, на жаль, не шмат часу. Ганна, вось скажы, а ты ўжо бачыла гэтыя работы, так? Вось, і у тебя ёсць свае ўражанні ўжо, што ты можаш сказаць як арт-дырэктар галерэі пра Шчыра гэтую кажучы, выставу? мы такі добры, нават вельмі такі бязлітасны спойлер зараз зрабілі да нашай выставы. Я ўсё ж такі не хацела б дзяліцца сваім нейкім прыватным меркаваннем наконт выставы, бо з аднаго боку я хацела б таксама сказаць, што апошнія 23 гады мы абмяркоўвалі ідэю ўвогуле паказаць працы Аліны ў сольнай выставе на яе радзіме. Персанальна мне вельмі цікавы той путь, як працуе Аліна, вось тое, што завецца даследаваннем, а потым яшчэ асэнсаваннем таго, якую інфармацыю там так ці інакш была знойдзена мастачкай, для мяне вельмі цікава. Але ж гэтыя сэнсы хай шукаюць нашыя госці, бо, шчыра кажучы, мы даём магчымасць праз гэтую выставу кожнаму з нас, як таксама і называецца адна з серый, паразмысліць над тым, ці жывем мы ў глобальным міры. І мне падаецца, што гэтае пытанне для Беларусі зараз вельмі вельмі важнае, наколькі мы можам знайсці сябе як частку гэтага міра, ці можам знайсці мы у адной хаця б з гэтых паэм некага падобнага да нас, і ці з'яўляемся ўвогуле мы людзьмі свету. Дзякуй вялікі. Калі ты чытала паэму, ты знайшла нешта падобнае для сябе? Пакуль не. Але ж, канешне, гэта пра гэта і гэтая праца, што Кареглазая. Кареглазая, ну. Выдатна. Я нагадаю, што выстава Аліны Блюміс, яе працу, так, пачнецца ўжо, адкрыццё будзе 9 кастрычніка, выстава працягнецца да 13 кастрычніка. До 31. А, до 31. То бок у Конечно. нас вельмі шмат часу пакуль, так, галоўнае не забыць, вось прыйсці, пазнаёміцца з працамі Аліны, так, а усіх запрашаем на выставу з 9 кастрычніка. У студыі была Марыя Вайтовіч, нашыя госці гэта нью-йоркская мастачка з Мінску Аліна Блюміс, а таксама арт-дырэктарка галерэі сучаснага мастацтва «Унескладовая», гэта Ганна Чыстасердова. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі за Спасибо запрашэнне. большое.